Сёння ў Лельчыцкім раёне сканцэнтравана 8 аграсядзібаў, гатовых прапанаваць сваім гасцям пералік самых разнастайных паслуг, ад наведвання гістарычных помнікаў і культурных славутасцяў да актыўнага адпачынку. Да прыкладу, ў аграсядзібе ў вёсцы Свідная вось ужо год паспяхова рэалізуецца ўнікальны праект па водным турызме. Знаёмства гасцей з прыгажосцю прыроды і Лельчыцкага раёна тут ажыццяўляецца ў працэсе незвычайных рачных экскурсій. Для гэтага ўладальнікі аграсядзібы закупілі турыстычныя байдаркі, падобныя водным маршруты прыйшліся даспадобы турыстам, паколькі дазваляюць зазірнуць у месцы, недаступныя для звычайнага агляду. Это очень интересно. Природа. У нас река Убарть, это как есть такая Лельчицкая Амазонка. Амазонка по лесу, у нас дубы, у нас очень красивые, есть крутые берега, есть пологие. Очень интересная природа, которую можно посмотреть только на байдарках, по-другому никак. Все, которые были туристы, все, которые уже сплавлялись, все очень довольны. Еще приезжают и еще дают номера, то есть показывают фотографии своим друзьям, родственникам. Прадстаўнікам турыстычнага бізнесу для прасоўвання сваіх ідэй неабходны асаблівы погляд на рэчы, багаты жыццёвы вопыт і, вядома, творчы патэнцыял. Аграсядзіба Жыралец Лельчыцкага раёна – адзін з найбольш паказальных прыкладаў такога прадуктыўнага, а галоўнае – выніковага сімбіёзу. Сёння гэты сучасны турыстычны комплекс здольны прыняць адначасова да 80 турыстаў. Гасцям прапануюць утульныя домікі, камфартабельныя нумары і вялікую банкетную залу для правядзення ўрачыстасцяў. Тут створаны ўсе ўмовы для паўнавартаснага усебаковага адпачынку наведвальнікаў. Сёння людзі могуць спакойна прыехаць, пераначаваць. У нас багатая гісторыя в раёне. Есть што паказаць. Начынаю з Цардуба, кар'ер Глушкавічы, там красивая природа. Есть у нас вот рыбалка на сегодняшний день, выполнили программу по загреблению. Сегодня есть особи до 5-6 килограммов, то есть эта тема закрывается. Ну, понятно, что есть сегодня там и детская площадка, и качели, и батуты. Вот, неплохой пляжик в целом. Сегодня хорошо воспринимает народ, использует бани. Но это то, что сегодня для того туризма внешнего, который приезжает. Лельчыцкі раён прыцягвае ў першую чаргу дзіўнымі прыроднымі краявідамі і, што немалаважна, тут жывуць простыя і шчырыя людзі. А таму сюды хочацца вяртацца зноў і зноў, каб адпачыць ад гарадской мітусні, атрымаць асалоду ад прыгажосці казачнай прыроды. Конечно же, і на сегодняшний день уделяется много внимания. Я думаю, что и в последующем будет уделяться еще больше внимания тому, чтобы сделать отдых наших белорусов в нас, в стенах нашей республики очень интересно, и чтобы можно было проехать в разный уголок страны, и в том числе наш район, и увидеть все самое лучшее, все, что мы можем сегодня предложить. Я считаю, что на сегодняшний день у нас есть все условия, чтобы встретить людей и показать все то, чем мы сегодня богаты. Дмитрий Котов, Сергей Лукашук, телерадиокомпания «Гомель», Лельчыцкий район.